ведаю, што прыйшло першае на думку, гэта то, што баж для мяне гэта ну ўсё. Таму што гэта была першая арганізацыя, якая прыйшла мне на дапамогу, калі вось здарылася гэта трагедыя з метро. І гэта та арганізацыя, якая ўсе гэтыя годы застаецца са мной разам, і гэта гэта моя сям'я. Бо я заўсёды магу прыйсці сюда, я магу распавесці, што у мяне адбываецца, падзяліцца з гэтымі вельмі цудоўнымі, вельмі чулымі людзьмі. Таму гэта маё жыццё.